«Разам пра каханне». Такую назву меў гала-канцэрт закрыцця форуму. На сцэну выходзілі дуэты і спявалі песні беларускіх аўтараў, а таксама была раскрыта інтрыга, каму ж з маладых выканаўцаў сёлета суддзі паставілі самыя высокія балы. Гран-пры застаецца ў Мінскай вобласці. Яго атрымала Вераніка Высоцкая. Крыштальную гітару атрымлівае Вераніка Высоцкая, Мінская вобласць. Какова была дорога к этому звездному часу? На самом деле я участвую в конкурсе уже во второй раз. Первый раз я принимала участие в прошлом году, и так получилось, что я не заняла никакого места. А в этом году заняла гран-при, и эмоции меня просто переполняют, столько неожиданных приятных моментов случилось во время этого фестиваля. Вероника, а откуда вы? Я представляю Минскую область, я из агрогородка Прилуки. Про репертуар, что вы подобрали? Я пела во втором туре песню «Вятры», а в третьем с оркестром я выступала с песней «Поле горких полынов». Почему этот репертуар? Этот репертуар я подбирала со своим педагогом Кривицкой Еленой Валерьевной, и мне кажется, что именно он максимально раскрывает мой творческий потенциал, мой голос. Як па полі з ветрам у косах, басанож па ранніх росах, ой, маладая гуляла. Між іншым, Вераніка Высоцкая уладальніца гран-пры конкурсаў «Маладзічок» і «Маладыя таленты Беларусі». На нацыянальным фестывалі беларускай песні і паэзіі назвалі пераможцаў рэспубліканскага паэтычнага конкурсу «Радком вярнуся па вясне» імя Міколы Мятліцкага. Усяго паступіла 47 паэтычных падборак маладых літаратараў. Пераможцы конкурсу: лаўрэат нацыянальнай літаратурнай прэміі ў намінацыі «Дэбют» Вольга Нікіценка, Кацярына Мізерыя з Кобрына, Максім Кухлеўскі з Полацка. У далёкім 1993 годзе па ініцыятыве вядомага дырыжора Міхаіла Фінберга у наш горад упершыню прыехалі кампазітары, паэты, выканаўцы, музыканты. Ровно 30 лет назад, сегодня у нас 15 июня 24 год, а 12 июня 1994 года, 30 лет назад и 3 дня, у меня был сольный концерт на стадионе на втором фестивале «Молодечно 94». Я выезжал на черном линкольне огромном. Было порядка 20 тысяч зрителей. Сольник, да, длинные волосы, лента, кожаный черный костюм, белая рубашка. Казаки, представляете, 30 лет и 3 дня назад. Мне кажется, что каждый артист, он мечтает об этом, мечтает о том, чтобы он выступил так, чтобы это не было просто каким-то банальным таким рядовым выступлением, а чтобы его эмоция внутренняя дотронулась до самого сердца публики. И вот когда это происходит, наверное, случается вот такая магия, когда человек проникается песней и либо улыбается, либо танцует. Вот ему хочется встать с места и танцевать. Сегодня на сцене фестиваля прозвучала песня, которая называется «Ты и я». Честно говоря, я очень счастлива, что мне достался такой поющий, с потрясающим тембром вокалист, артист, как Никита. Спасибо, Жанет, что позвала меня, предложила спеть дуэтом. Это получилось мгновенно выучил песню. Кстати, репетиций было немного, поскольку и у Никиты график довольно плотный, и у меня. Но, тем не менее, мне кажется, сегодня все состоялось. И принц и принцесса состоялись. Да, все случилось. Туфельку я не потеряла, правда, но еще все впереди. Вот. И, вы знаете, мне кажется, песня настолько она... Песня в моем репертуаре уже была ранее. Я очень благодарна моим соавторам. Это Игорь Берин и Олеся Гриневич, с которыми мы написали эту песню. И когда нам предложили рассмотреть какой-то вариант материала именно, я вдруг подумала, что настолько это будет хорошо сочетаться, но я не ожидала, что наши тембра настолько сольются красиво. Вот тесситура Никиты, моя тесситура. И мы даже хотели делать какие-то пачки, какие-то голоса, интервалы, потом мы поняли, что нам даже этого делать не нужно. Настолько вот просто вся ситуация сложилась так, что эта песня, наш тандем, и, естественно, вот реакция публики, мне кажется... Да, это вот самый главный показатель и оценка твоей работы. Я счастлив выступить рядом с Жанет, с прекрасной, очаровательной. Мне кажется, все состоялось. Воздушный, бархатный дуэт, принц и принцесса. Мне кажется, это просто мед для ушей. Мы сегодня сделали все абсолютно. Да. Ну, я хочу сказать, мы только зашли за кулисы, я сказала: «Никита, все, у нас сейчас есть новая дуэтная песня». Да. Поэтому Надо я думаю, двигаться дальше. Поэтому я думаю, мы начали с «Молодечно», но я уверена, что такой дуэт именно в нашем исполнении, эту песню зритель еще достоин услышать не раз. Да. Калі ласка, з якім тактам б'ецца сэрца, калі прыходзіцца працаваць, ну, не прыходзіцца, можа, недакладнае слова, у родным горадзе? Яно просто выскоквае з грудзей, таму што гэта асаблівая адказнасць, гэта асаблівае пачуццё. Ведаеце, што так неспадзявана атрымалася на канцэртах і адкрыцця, і закрыцця папрацаваць, і для мяне як ураджэнца Маладзечна тут быць асаблівы гонар. Мы адчуваем гэту сувязь пакаленняў, адносін да малой радзімы і ўвогуле, канешне, просто як землякі сустрэліся з гледачом Маладзечна, і, канешне, гэта пачуццё для мяне асабліва, ну, важна. Старшыня маладзечанскага райвыканкама заўважыў: усе гэтыя гады мы ганарымся тым, што ў свой час маэстра Фінберг абраў менавіта Маладзечна для гэтага маштабнага форуму. І ведаеце, за гэтыя 30 гадоў фестываль стаў не проста святам беларускага слова, беларускай музыкі. Гэты фестываль стаў брэндам, стаў візітнай карткай і не толькі нашага горада, а ўсёй краіны. Гэты фестываль вельмі запатрабаваны. І сёння на гэта свята да нас прыязджаюць людзі з усіх куткоў Беларусі і з нашых гарадоў пабрацімаў з Расіі. І мы вам усім вельмі рады. Штогод на гэтай сцэне запальваюцца новыя яркія зоркі, нашы артысты, якімі ганарыцца ўся наша краіна. І сёння я хачу ад усіх жыхароў горада Маладзечна, ад усіх нашых гасцей падзякаваць Міністэрству культуры Рэспублікі Беларусь і асабіста вам, Анатолий Вячеславович, Мінскаму абласному выканаўчаму камітэту за падтрымку і арганізацыю гэтага фестываля. Вялікі дзякуй аркестру, вялікі дзякуй усім артыстам і вядучым, якія ладзяць для нас гэтае свята. Так, сёння фестываль 2024 зачыняецца. Але я перакананы, што роўна праз год мы ўсе з вами сустрэнемся тут, у нашым цудоўным амфітэатры, таму што так гасцінна і сардэчна бывае толькі тут. Наталья Усищева, Алексей Атриевский, МКТБ.